Вітаю всіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лук. Раз, два. Як чуе Варшава. Мы тут ужо пачалі эфір, было без вас. Злучайцеся. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Днямі прадстаўнік расійскай улады заявіў аб магчымым спыненні паставак у Беларусь расійскіх нафтапрадуктаў. Беларускі бок адразу заявіў, што гэта неправільна, што так рабіць нельга, і ввогуле эксперты кажуць пра тое, што это даволі моцна можа ўдарыць па беларускім бюджэце. Па кім гэта можа ўдарыць і ці сапраўды такое скарачэнне можа адбыцца, ці гэта пустыя пагрозы, мы зараз абмяркуем з эканамістам Ярославом Романчуком. Добрый день, Ярослав. Привітанне, господарства. Давайте з самага пачатку. Вот я уявім сабе шараговы беларус, які ездзіць на заправку, заправляецца, калі і ведае, што пра пастаўкі з Расіі, то тое, што мы атрымліваем адтуль нафту, танней, чым усе астатнія. Гэта нафта трапляе на беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы, з іх бензін на беларускія заправкі, які я з бензін заліваю сабе ў машыну з беларускімі нумарамі. Прычым тут пастаўкі расійскіх нафтапрадуктаў, груба кажучы, таго ж самага бензіна. Для таго, каб зрабіць усё добра на рынку паліва ў Беларусі, трэба перапрацаваць недзе 7 мільёнаў тонн нафты. Вось, і паколькі Расія нам дае 18 мільёнаў, ну, безумоўна, гэта не пытанне. Пытанне да таго, хто гэту нафту перапрацоўвае, большасць, так, хто прадае гэта на экспорт, а і зазначу, што гэта гаворка ідзе пра нафтапрадукты. І, безумоўна, калі там 200 тысяч тонн там пагражае Расія нам толькі прадаваць замест таго, чтобы мы в гэтым годзе купляем 2 мільёны, так? Хто зарабляе, хто падлаціць падаткі, і калі, напрыклад, у бюджэце не будзе гэтых падаткаў, не будзе той валюты, якая трапляе да нас ад продажу нафтапрадуктаў, безумоўна, гэта будзе стрэл па беларускім бюджэце, гэта будзе значнае скарачэнне тэмпа ўзросту эканомікі, і, безумоўна, гэта будзе, я думаю, адказ, гэта, ведаеце, як у Беларусі і Расіі ўсё асіметрычна. Можа давесці да таго, што нешта Беларусь зробіць, нешта зноў Расія зробіць. І тут будзе, ну, я думаю, што замест 4% роста ВУПа, валу натурнапрадуктаў, мы можам мець нават рэцэсію. А гэта ў самым такім страшэнным сцэнары, калі, напрыклад, не толькі будзе нафтава з гэтай кампанент, але таксама будзе дэвальвацыя расійскага рубля, якая значна паскорыцца, напрыклад, напрыканцы года, калі новыя санкцыі будзе введзены супраць Расіі. Давайте мы пра дэвальвацыю расійскага рубля крыху пазней. Я зараз вярнуся ўсё ж таки да нафтапрадуктаў расійскіх. Атрымліваецца так, што мы атрымліваем нафту з Расіі, перапрацоўваем яе, атрымліваем там бензін, нешта там яшчэ, і гэта ўсё прадаем на захад, некуды там. По сусветным ценам прадаем на захад, прадаем у Украіну, і адна з такіх вось балючых тэмаў для расійскага эстаблішмента з'яўляецца то, што з таннай нафты альбо нафтапрадукты, якія нам дае Расія па не сусветным ценам, а нашым унутраным ценам, потым гэта трапляе на рынок Украіны, а Украіна заправляе свае танкі, свае аўтамабілі, воюе з Расіяй. І вось такі эканамічна паліўна-ідэалагічны аргумент яны выстасоўваюць супраць ураду Беларусі і кажуць, ну, калі вы хочаце на гэтым зарабляць, мы вам не дамо, таму што гэта наша нафта, і толькі мы можам прадаваць сумесна з Расіяй, а не праз тэрыторыю Беларусі. То есть я яшчэ раз вярнусь, то есть мы, атрымліваецца, на беларускай нафце зарабляем даляры і кладзем у бюджэт, а расійскі бензін, які нам прыходзіць,
ён прадаецца нам, вот я заливаю яго. На жаль, мы з вами нічога не зарабляем, тому што гэта нафтабароны, якія сядзяць, яны безумоўна зарабляюць, яны, я ўпэўнены, працуюць разам з расійскімі нафтабаронамі. Справа ў тым, ці яны дзеляцца з бюджэтам, так дзеляцца, колькі грошаў трапляе, ну шмат грошаў, тым больш за там і транспартнікі зарабляюць, і там розныя людзі, якія лагістыка зарабляе у гэтым ланцужках убудаваны. Але калі іх не будзе такой аўтаматычнай страты, напрыклад, што бюджэт не атрымае такіх грошаў. Але страты безумоўна будуць, потому што гэтыя пасрэднікі, так і альбо інакш, яны улічваюцца пры балансе, напрыклад, пры продажы нафты на ўнутраным рынке. І калі мы не будзем атрымліваць гэтых грошах ад паставак нафтапрадуктаў на знешнія рынкі, я безумоўна, і НПЗ беларускія, і Белнафтахім, безумоўна, будзе лабіраваць павышэнне цэнаў не 1 копейку, там 14 раз, а нават, может быть, там адразу там на 15-20 копеек прынамсі, а ў 2019 годзе павышэнне паліва будзе яшчэ больш значным. Я просто яшчэ раз вярнуся, вот як я шараговы беларус, самы звычайны карыстальнік шланга на аўтазапраўцы. Атрымліваецца, што я заўсёды верыў, што ну у нас же все беларускае, яно самае лепшае, калбаса лепшая, малако лепшае, і на беларускіх запраўках, зробленае на беларускіх нафтаперапрацоўчых заводах паліва, яно тоже лепшае. А атрымліваецца, што я заливаю невядома які расійскі бензін. Не, больше, я думаю, что львиная доля того, что мы купляем из России, она экспортуется. Это такі рээкспорт альбо краіны Евразвязу, альбо яшчэ, як зазначу, Украіну. І так, ёсць запраўкі расійскіх компаній, якія прадаюць праз свае рознічныя сеткі. Это і Газпрамаўская заправка, і Татнефть. Але зноў 80% заправак это Белнафтахім, і тут справа ідзе пра манаполію. Я б не казаў, што гэта паліва лепшае, якое только есть, лепшае на беларускім рынку, але зноў у нас няма адкрытай роўнай канкурэнцыі на рынку паліва, і для таго, каб, напрыклад, сёння казаць пра тое, што беларуская лепшая, я бы упусціў на рынок розніцы нафтапрадуктаў, напрыклад, сусветныя вядомыя маркі. Чаму у нас няма там Statoil няма, у нас няма Shell, у нас няма шмат чаго, што ёсць у Еўропе, і добра яны канкуруюць. А у нас толькі вось Белнафтахім. Тут пытанне да таго, як ён кіруе гэтым сегментам рынка і як ён будзе адаптавацца. Калі, напрыклад, ён зноў увесь цяжар, які зваліцца нам на плечы, перанясе на нас з вами, тых людзей, якія набываюць нафтапрадукты, ну тады гэта мы будзем купляць нафтапрадукты на даляр там, альбо еўра 20. А калі будзе іншы расклад, калі мы будзем зноў зарабляць нейкія грошы таксама на перапрацоўцы нафты, ну тогда можа павышэнне паліва не будзе такім балючым для нашай эканомікі і для хатніх гаспадарстваў. Атрымліваецца так, што калі расійскіх нафтапрадуктаў, ну чытай, бензіна не будзе, то мы павінны, дакладней, нафтаперапрацоўчыя заводы, той бензін, які прадаюць где-то на захад, яны павінны будуць прадаваць нам. Не, это просто не будзе іх бізнесу. Напрыклад, калі яны прадавалі там 2 мільёны тонн гэтых нафтапрадуктаў, ну іх бізнесу не будзе. Гаворка не ідзе там нейкія магутныя структуры. Колькі яны страцяць? Колькі страціць бюджэт? Ну, калі, напрыклад, у 10 разоў паменшыцца фізічныя аб'ёмы з продажы на Беларусь, яны страцяць шмат. Просто не будзе сэнсу, можна, у тым, каб гэтыя структуры былі. Але зноў, хто гэтыя структуры, ці яны беларускія структуры, ці дзе прыбытак атрымліваецца, ці можа гэта офшоры, ці можа там некія краіны, некія структуры зарэгістраваныя ў офшорах. Мы гэтага не ведаем, таму што гэта тайна. Але зноў, калі гэтыя структуры кажуць, слухайце, мы вось плацілі столькі падаткаў, яны былі ў бюджэце, а сёння плацім не будзем, потому што няма ў нас бізнесу, то гэта і так адаб'ецца на бюджэтах там нафтаперапрацоўчых рэгіёнаў нашых, але безумоўна на бюджэце цэнтральным, нашым нацыянальным. І тады вось тыя аптымістычныя лічбы, якія заклаў уже Міністэрства фінансаў, мяркуючы там некія цану на нафту, і напаўненне бюджэта па акцызам, па аперацыям знешнеэканамічным, яны не будуць выкананы, і трэба будзе адаптавацца, альбо зноў павышаць падаткі, што гэта будзе страшэнны хіп і памылка, альбо зноў скарачаць выдаткі, што таксама даб'ецца на тых планах дзяржаўнага фінансавання інвестыцыйных праграмаў. Але сёння назваць лічбу, колькі страціць бюджэт з-за вось гэтых спынення паставак расійскіх
не можем. Зазначу, што гэта не казаў не Медведзеў, гэта казаў не Пуцін, гэта казаў міністр энергетыкі. Гэта можа быць часткай перамоўнага працэсу. І яны, напрыклад, калі у кастрычніку сустрэнуцца зноў Лукашенко з Пуціным, урад сустрэнецца, гэта будзе, ведаць, такая карта. Ну, калі вы не зробіце гэтага для нас, напрыклад, я агучыў уже расійскі бок, продаж Белтопгаза. Гэта розніца газавая Беларусі. Гэта вельмі дарагая беларуская кампанія. І калі, напрыклад, беларускі ўрад кажа, ну добра, давайте нам гэтыя схемы, таму што іх зарабляюць нафту, а мы там прадамо вам 25% Белтопгаза для таго, каб мы 2-3 гады яшчэ атрымлівалі гэтыя цэны, ну гэта будзе тое, што вельмі добра для Газпрама. Я упэўнены, што гэта такая вось такі дамоўленасць будзе зроблена. Але гэта зноў будзе хіб, гэта будзе памылка, таму што такі актыў рабіць манаполію з продажу газа на тэрыторыі Беларусі, гэта вельмі дрэнна для тых людзей, якія і для вытворцаў, і для хатніх гаспадарстваў, таму што ў нас альтэрнатывы ўвогуле не будзе. Такім чынам, вы кажаце, не выключаеце таго, што вот гэтая заява міністра энергетыкі Расіі, гэта не больш як, ну, такі закід на будучыя перамовы, што калі не, то мы можа быць. З Расіяй у нас заўжды ёсць беларускія інтарэсы і ёсць расійскія інтарэсы. І я упэўнены, што ў схемах паставы нафтапрадуктаў ёсць расійскія інтарэсы. Калі пераможа бок расійскага ўраду, тыя такія фіскалісты, якія кажуць, трэба нам самім грошам, мы не будзем дзяліцца з Беларусю, будзе адзін уклад. Калі перамогуць зноў нафтавыя лобі, якія працуюць з Беларусі, будзе другі уклад. Так што не можа быць тут чорна-белага рашэння, таму што, ну, Лукашенко зноў будзе апеляваць да таго, што мы там зробім дрэнную рэпутацыю для еўразійскага эканамічнага звязу, і безумоўна такія паводзіны міністэрства энергетыкі Расіі гэта стрэл па прынцыпам еўразвязу. Еўразійскага звязу, прабачце. Еўразійскага, да. Пакуль што ў еўразвяз страляць не будзем. Ярослаў Романчук, Зміцер Лукашук у студыі, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мы перарвемся на невялічкую 3-хвілінную паузу выпуска навінаў і працягнем абмяркоўваць, як на кішэні шараговага беларуса адаб'ецца магчыма спынення паставак нафтапрадуктаў з Расіі. Что показала ты? Осень знов гайдає ліхтари. З кожним днем усё тяжей шукать твоє сляди. Не чекай, я буду там, где будешь ты. Але ніколи, ніколи, ніколи ужо не вернется минулое лето. Озирнися навокал поверха. Не тое. За окном засынай и заставайся сном. По пляжах твоих струменями бегут дожди. Не кажи нічого, не Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Ганна Балаховіч з кароткім выпускам навінаў. Сустарчыню аргкамітэта беларускай хрысціянскай дэмакратыі Паўла Севярынца затрымалі каля Курапатаў. Пра гэта ў Фэйсбуку напісала яго жонка. Можна меркаваць, што Севярынца затрымалі напярэдадні акцыі, запланаванай на 9 верасня. У гэты дзень ён склікае сход, каб вырашыць далейшы лёс курапацкай вахты. Абаронцы Курапатаў пратэстуюць супраць дзейнасці рэстарана «Паедзем, паедзім», адчыненага каля Курапатаў.
Брытанская паліцыя назвала імёны двух расіян, падазраваных у атручванні расійскага перабежчыка Сергея Скрыпаля і яго дачкі Юліі. У заяве, на якую спасылаецца BBC, гаворыцца, што ёсць падставы для абвінавачання Александра Пятрова і Руслана Башырова ў змове з мэтай забойства ў Солсбері з дапамогай атрутнага газу. Праўда, Скотленд-Ярд прызнае, што імёны абвінавачаных, хутчэй за ўсё, несапраўдныя. У Беларусі могуць адмяніць манаполію Белпошты. З такой прапановай выступае Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Прапануецца ўвесці канкурэнцыю ў такіх сферах, як электрасувязь агульнага карыстання, стацыянарныя гарадскія тэлефоны і паштовая сувязь. Дарэчы, менавіта манаполія Белпошты дазволіла ўладам на пачатку 2000-х гадоў выкінуць з сістэмы распаўсюду незалежную прэсу. Не толькі газеты «Народная воля» і «Наша Ніва», але і мноства рэгіянальных выданняў. Адзін з найлепшых беларускіх велагоншчыкаў Канстантин Сіўцоў папаўся на допінгу. Пра гэта піша Тутбай са спасылкай на яго клуб «Бахрэйн Мерыда». Генеральны менеджер клуба назваў такія паводзіны недапушчальнымі. Клуб адхіліў гоншчыка ад спаборніцтваў. Кантракт Сіўцова не будзе працягнуты. Дарэчы, гэта першая ў гісторыі Беларусі станоўчая допінг-проба ў шашэйных велагоншчыкаў. Падрабязней чытайце на euradio.fm. Euradio.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з эканамістам Яраславам Романчуком мы абмяркоўваем магчымыя наступствы ад спынення паставак расійскіх нафтапрадуктаў у Беларусь. Вот вы, спадар Яраслаў, сказалі, што гэта можа даволі так сур'ёзна ударыць па беларускаму бюджэту, а па кішэні шараговага беларуса. Вот што чакаць ад таго, што першае, не будзе гэтых паставак расійскага бензіна, другое, што магчыма нафта для Беларусі падаражэе. Ну, безумоўна, у нас ўсё завязана на нафтапрадукты, і там у Беларусі шмат, там амаль 3 мільёны аўто, машын, і калі, напрыклад, чалавек будзе купляць паліва не за 70 центаў, а за даляр, ён зразумее, што не кожны раз трэба ездзіць, не кожны раз трэба запраўляцца, і колькасць машын на дарогах паменшыцца. Таму што ў кантэксце таго, што і зарабляць будзе менш, і гэта такі, ведаеце, як вось картачны домик. Калі вынуць 3 гэта нафтавыя карты, вось, тады парушыцца ўсё. Парушыцца дзяржаўныя інвестыцыйныя праграмы, парушыцца сацыяльныя праграмы, парушыцца інфраструктурныя нейкія праграмы, будзе менш грошаў у эканоміцы, і трэба будзе адказ атрымаць на пытанне, адкуль браць грошы. І калі мы зноў пайдзем на рэформы, якія зробяць замест вялікай нафты вялікага прадпрымальніка, вось тады гэта будзе добры адказ урада, і калі толькі на гэта пагодзіцца Лукашенко. А калі мы зноў будзем клянчыць там нейкую кампенсацыю у Міністэрства фінансаў Расіі, калі мы будзем клянчыць, каб нам далі $1 мільярд праз расійскія банды, калі нам зноў дайце нам яшчэ $400 мільёнаў, якія вы нам абяцалі ў межах нейкага крэдыту, і зноў не будзем ведаць, як латаць гэтыя дыры, а яшчэ $3,6 мільярда трэба заплаціць будзе знешняга доўгу ў 2019 годзе, тады зноў гэта анабалічны рост, ніякай перспектывы, і зноў бегства капіталу зноў з стагнацыяй, рэцэсіі, якая будзе альбо ў 19-20 годзе. І тут яшчэ палітычны аспект ёсць. Калі мы гэтага не зробім сёння, то рабіць у 19-20 годзе будзе значна больш балюча, таму што там будуць палітычныя працэсы, там будзе палітычная кампанія. Я думаю, сам Лукашенко не ведае, што яму лепш зрабіць, альбо перш парламенцкія выбары, альбо прэзідэнцкія, таму што ён не ведае, як будзе гэты эканамічна паліўны крызіс разгортвацца. Калі ён будзе ведаць, што мы сёння зробім, і там уже будзе ў 2020 годзе нейкі там нават 2-3% роста эканомікі, гэта адзін сцэнар. А калі, напрыклад, ён нічога не будзе робіць, і будзе ў гэтым там 2-3% у 2019 годзе, а 2020 будзе зноў мінус, тады гэта вельмі некарысная сітуацыя для таго, каб рабіць выбары,
зноў далучыцца Расія да нейкага сцэнару магчыма, і ну паспрабуе сапсаваць карты самого Лукашенка. Ну вы зараз так вот разважалі і распісалі ўсё добра з пункту гледжання сур'ёзнага макраэканамічнага геапалітычна, геаэканоміка. Да, такая палітэканоміка эксперта. А вот для мяне асабіста, вот як чалавека, які там перыядычна заязджае на заправку, вот чым гэта пагражае? Ну вось заробак $400 у эквіваленце, так? Ну вы траціце там на паліва там 4% сваіх выдаткаў, будзе траціць там 6. Значит, а паколькі грошаў больш не стала, вам не сталі плаціць там $420 альбо $430, то вы будете нешта з нечага рэзігнаваць, не будете, напрыклад, адпачываць, не будете купляць нейкія там адукацыйныя паслугі для дзяцей, не будете адпачываць, не будете змяняць машину альбо не будете вопратку змяняць. То есть вы будете адаптаваць свой бюджет хатняга гаспадарства до таго, што будуць іншыя цэны на паліва. А іншыя цэны на паліва, іншыя цэны на ўсё тое, што завязана на паліва, на прадукты харчавання, на транспорт, на аўтобусы, на самалёты, на ўсё. Так што гэта такі ланцыжок. Добра, заўтра спыняюцца расійскія пастаўкі нафтапрадуктаў. Паслязаўтра наколькі падаражэе бензін на беларускай запраўцы? Прынамсі на 20-30 копеек падаражае. Я думаю, што трэба арыентавацца ввогуле, трэба думаць і хатнім гаспадарствамі ўраду, што паліва павінна каштаваць як Еўропе. Даляр, прычым там калі ў гэтым паліве там 60% падаткаў і так сядзіць, можа сядзець і 65 і 70%. Ну, наколькі я знаю, зараз вот 1,2, 1,3 евро где-то вот. Ну, я кажу, не там і польская цана, там не нямецкая, не чэшская, але калі, напрыклад, прынамсі даляр павінен быць. Даляр 10. І зноў трэба арыентавацца да таго, вось бюджэт у всю эканамічную палітыку планаваць, ввогуле маючы нафту за межамі. То есть нафта нафтай, няхай яна сам рабе там як дамовімся добра, супер, няхай будзе гэты там фонд, які трэба было стварыць яшчэ ў 2000 годзе, каб у нас вось там 8-10 гадоў мы маглі бы там мець, ну прынамсі там пару мільярдаў даляраў, каб не патрацілі гэта на бездарныя інвестыцыйныя праекты. Сёння таксама, калі будзе добрая кан'юнктура на нафту, вось альбо на паль, на калійнае ўзнаенне, альбо там на металы, трэба рабіць гэты такі НЗ, як кажуць, мець. А калі зноў мы будзем рабіць бюджэт краіны і зноў першы паказчык гэта нафта, другі паказчык гэта нафтапрадукты. Ну зноў гэта мы разумеем эканамічную палітыку незалежнай краіны як суб'ект расійскай нафтавай федэрацыі. Вы зараз вот як ваш калега і сябра Леонид Заіка нас схіляеце да таго, што трэба Беларусі саскокваць з нафтавай іглы. Безумоўна, таму што калі мы зноў, як Лукашенко падтрымаю, незалежная, суверэнная краіна, якая мае права на сваю знешнюю эканамічную палітыку. У такім сэнсе, калі, напрыклад, Расія не выконвае абавязкаў у межах саюзнай дзяржавы, у межах ЕАЭС, трэба знізіць прадстаўніцтва ў гэтым, сказаць, добра, калі вы гэта не робіце, мы таксама не будзем рабіць вось гэтага. І трэба зноў самае асноўнае не сварыцца з рускімі, а трэба значна больш актыўна працаваць перш за ўсё ўнутры краіны і перш за ўсё працаваць з еўразвязам. З еўразвязам трэба працаваць для таго, каб мы атрымалі ад еўразвяза. Гэта суперважнае пытанне статус краіны з рынкавай эканомікай. Мы амаль што там у дзесятку, можа там краін свету, якая такога статуса не мае. Без гэтага статуса мы нарываемся на розныя гандлёвыя абмежаванні ў еўразвязу. Трэба гэта пытанне вырашыць. А калі міністр замежных справаў кажа, мы можам там уступіць у сусветную арганізацыю гандлю, калі мы ўпэўнімся, што нам гэта добра, нам безумоўна гэта добра, гэта нам абсалютна неабходна з пункту гледжання нацыянальнай бяспекі. І тут няма ваганняў розных там, трэба рабіць такі штаб, каб там быў міністр замежных справаў, прэм'ер-міністр, міністр фінансаў, намеснік нацыянальнага банку, каб яны сумесна разумелі, што яны робяць. Такога пляну няма, і думаю, што ў 2019 годзе такі план павінен быць. Ой, спадар эксперт, ведаеце, адразу на думку прыходзіць такая фраза, вот калі ж вы такі разумны, чаму ж вы румасам не працуеце? Яшчэ ў будучыні будзем працаваць. Вось я цяпер працую над праграмай, зноў наша прапанова канструктыўнага раду, што трэба рабіць, каб Беларусь у 2025 годзе мела валовы унутраны прадукт $100 мільярдаў. Пытанне, якое паставіў Лукашенко перад урадам, адказу няма, і мы будзем прапанаваць ад імя незалежнай супольнасці, бізнес-суполкі наш адказ, які мы спадзяёмся
спадзяваемся, будзе абмяркоўвацца і ўрадам, і Лукашэнкам, таму што гэта пытанне стратэгічнага развіцця не толькі нашай краіны, але зноў эканамічнай незалежнасці. Вы кажаце про тое, што у прынцыпе неабходна нам зараз падвышаць кошты на паліва да узроўню $1 за літр, ну і гэтак далей, там где-то там скарачаць, злазіць з нафтавай іглы, як мы сказалі, але фактычна вот так вот простай мовай кажучы, вы кажаце про вот такія рэформы на ўзроўні шокавых рэформ. Шок давно уже в нашей экономице есть. 700 тысяч белорусов, якія з'ехалі з краіны, яны ногами сказали, что нам гэта не патрэбна. Ведаце, можа шок быць такі у кіпень, кинуть там лягушку, там жабу, да? А можа, напрыклад, тебе багна засасала. Таксама гэта такі шок. І можа 25 гадоў у гэтым шоку пребываем і боимся нейкага яшчэ шоку. Якія яшчэ шокі патрэбна эканоміцы, калі, напрыклад, вось браць 2015-2017 год, наша эканоміка скарацілася амаль на $40 мільярдаў, так? Гэта шок больше, чым Америка перажила ў Великую дэпрэсію. А людям яшчэ кажа, здаецца, вось, ну, мы же ще не ў Афрыцы, так, не ў Афрыцы, і ніколі не былі ў Афрыцы. Так нам трэба зноў думаць про тое, каб наш заробак на чалавека быў у краіне, там, прынамсі, $10 тысяч, а не 5, і ганарыцца за то, што у нас 5, а не 2. Вось трэба зноў іншыя мэты, іншыя нейкія там мары мець у краіне, іншае бачанне развіцця сітуацыі. Калі мы будзем зноў, мне гэта вельмі не падабаецца, калі новы ўрад, там, і стары ўрад, і ўсё вакол Расіі, Людзі, асноўнае пытанне эканамічнага росту вырашаецца ў Беларусі. І зноў бізнес кажа, рабіце нам гэта. Платформа нацыянальнага бізнеса ёсць, антыкрызісны план ёсць, інавацыйная падаткавая сістэма ёсць. Бярыце і рэалізуйце. Гэта дасць нам ўзрост эканомікі на 5-8% ВВП. Чаму гэта не робіце? Таму што вы яшчэ ў гэтай парадыгме нафтага эмірату Расіі. У нас ёсць новы Саумін. Может быть, ён, там же все-таки молодые, разумные, ну, адносна молодые, и не ведаю, наколькі разумные, але кажут, что дастаткова разбираются ў сваёй справе люди, может быть, яны пойдуць гэтым шляхам. Ведаю гэтых усіх людзей, мелі магчымасць там спатыкацца з некаторымі больш актыўна, але зноў добры чалавек, добры мужик, як кажуць, альбо там прагматык, які прызнаў, што 2 × 2 = 4, гэта яшчэ не ліберал, гэта не рынкавы чалавек, ён павінен даказаць, што ён мае бачанне, прапануючы нейкія змены ў заканадаўстве, у бюджэце, у асноўных напрамках грашовай палітыкі. Я чакаю вельмі на вось там 2-3 месяцы, калі гэта пытанне будзе вырашацца. Але калі я бачу, што 488 указ, які руйнуе беларускі бізнес, зноў адцягнута неведамы наколькі, калі зноў беларускі бізнесменаў трапляюць у турму, калі падаткавы кодекс з'яўляецца па сутнасці касметыкай і не адказвае на пытанне патрабавання бізнесу, то гэтыя людзі для мяне нічым не адрозніваюцца ад тых, якія былі там 60+. Хоць іх будзе 35 і 40 гадоў, хоць яны будуць размаўляць на мове, хоць яны кажуць, што мы падтрымліваем там прадпрымальніцтва наше, трэба даказаць на практыцы. І гэта вось там 20 ідэяў, якія выказаў Румасу спадару, ну і добра, няхай яны выкарыстоўваюць, там 3 ўжо адказалі на гэта пытанне, трэба яшчэ 17 зрабіць. Мне до вас пытанне ўсё ж таки як да палітэканома, ну ўсё ж таки не толькі эканомікай займаецеся, але і ў палітыцы былі. Як вы думаеце, вот тое, што зараз робіць Расія, што за гэтым стаіць? Таму што, ну, самім грошы трэба, як кажуць, ці ўсё ж такі адмыслова робяць усё, каб узровень жыцця беларусаў панізіўся, каб узнікла незадаволенасць, і можа праз гэта неяк дамагчыся змены ўлады ў Беларусі? Няма ў Расіі беларусяцэнтрызму. Мы там не пуп зямлі для Расіі. У Расіі там, ведаеце, Беларусь думаю там не на там 38-м пазіцыі. Расія мае стратэгію. Перш за ўсё, вораг номер 1 Аб'яднаныя Штаты Амерыкі, вораг номер 2 Еўразвяз, трэба яго разваліць, вораг номер 3 НАТО трэба разваліць. І для гэтага ёсць гэта геапалітычныя шахматы, якія гуляюць. З Украінай нічога не атрымліваецца, таму у некай гульні генералаў там, якія не думаюць пра наступствы, не думаюць пра нейкія там, што будзе там са славянскім братствам, будзе сцэнар, што трэба Беларусь там зрабіць часткай федэрацыі, альбо там некім іншую геапалітычную рэальнасць, гэты сцэнар будзе запушчаны. Я бачу, што з такім незадавальненнем, як шмат расійскіх СМІ
СМІ сёння мусуе гэту тэму, што наступнай там жертвай будзе менавіта Беларусь. Я зноў, каб гэтага не было, трэба, каб беларускі ўрад зноў трэба захоўваць добры твар, трэба захоўваць гэта СНД, Еўразвяз, трэба рабіць дамовы хатнюю справу. Хатнюю справу ніхто за нас не зробіць. І ні падаткі нам не зробіць, і ні грошы лепша не зробіць, і колькасць інвестыцыяў не прыцягне. Гэта ўсё мы можам зрабіць. Тым больш няма ніякіх супярэчнасцяў з гэтымі дакументамі. Калі я, напрыклад, прапанаваў іншую падатковую сістэму, мне кажуць, ну, у нас ёсць там еўразійскі эканамічны звяз, і там ён не задаволіць. Ну, калі Расія хотела просто плюе на гэты документ і парушае прынцыпы, я думаю, ніхто нам не скажа, калі мы радыкальна зменім падаткавую сістэму для таго, каб нашым вытворцам лепш было працаваць. І ўсё ж такі, як вы лічыце, от з пачатку года 14 разоў ужо даражэў бензін, кожны раз па 1 копейкі, 14 копеек ужо к канцу года. Наколькі падаражэе? Калі будзе інфармацыя, што Расія не дасць нам нафтапрадуктаў, я думаю, што трэба будзе чакаць яшчэ павышэння, зноў там, калі сёння в эквіваленце 70 центаў, то гэта $95 будзе каштаваць літр паліва. Напрыклад, Лукашенко, напрыклад, альбо Румас можа сказаць, слухайце, у нас там колькасць продаж новых аўтамабіляў вырасла там на 70% за першую палову года. Ну, будзе там 60% или 50%. Калі людзі такія багатыя, ну няхай плацяць за нафту, таму што трэба нам і вось там і дэфіцыт фонда сацыяльнай бяспекі, і дэфіцыт на дарогі, і трэба павышаць там заробкі для бюджэтнікаў, для навучителей. Няхай вось дзеляцца, таму што людзі, які купляюць новае аўто, гэта яўна не тыя людзі, якія лічаць там капейку ад зарплаты да зарплаты. Таму што ёсць яшчэ з чаго спагнаць, і я баюся, што вось мы будзем і бачыць павышэнне кошту 1 кіловат-гадзіны, гэта электрычнасць за святло будзем больш плаціць, і жыллёва-камунальныя паслугі будуць даражэйшыя, і чым прычынай гэта будзе, нават Лукашенко скажа, таму што Расія ашукала нас у межах еўразійскага праекта. Можа выходзіць з гэтага праекту, як кажуць? Я зноў нагадаю словы былога першага прэм'ер-міністра Матюшэўскага, калі Расія так себя паводзіць, трэба знізіць прадстаўніцтва і ўдзел у гэтых інтэграцыйных ініцыятывах. Трэба зноў, напрыклад, сказаць там, давайте мы на 9 месяцаў прыпынім сваё сяброўства у саюзнай дзяржаве. Няхай гэта будзе нейкі палітычны, медыйны повод для таго, каб людзі пачалі працаваць над тым, куды яны зашлі. Чаму, напрыклад, мы павінны быць там рабамі Газпрама, Роснафты і тых лабістаў, мільярдэраў расійскіх, якія проста што хочуць, то і робяць. Ну, спадзяюся, што не дойдзе да продажу, як кажа, таксама любіць казаць Леонид Заіка, фамільнага срэбра. Так, фамільнае срэбро у нас яшчэ ёсць, і гэта тыя структуры, якія павінны быць у дзяржаўнай маёмасці альбо кіравацца павінны, безумоўна, беларусамі, каб бенефіцыарамі, безумоўна, былі беларускія людзі, беларускі бюджэт. Ну, але я так разумею, у любым выпадку на заканчэнне праграмы падводзім вынік, што паколькі саскакиваць з нафтавай бензінавай іглы расійскай беларускі ўрад не плануе бліжэйшым часам, то нічога лепшага і добрага чакаць не даводзіцца, падаражэнне паліва і, адпаведна, падаражэнне ўсё. Ментальна трэба саскачыць, ментальна людзі. Моментальна, я б нават сказаў так. Ярослав Романчук, Дмітрий Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Рыхтуйцеся, назапашвайце, не выкідавайце яблыкі, а захоўвайце, яшчэ спатрэбяцца. Слухайце Еўрарадыё.